Сябры, вітаю вас на Еўрарадыё. Я Марыя Вайтовіч, побач са мною гісторык, доктар філасофіі, супрацоўнік Інстытута вывучэння таталітарных рэжымаў Даніэль Повалны. Прывітанне. Сёння разам з нашым экспертам мы пагартаем цёмныя старонкі гісторыі Чэхаславакіі і прыгадаем дзейнасць таемнай паліцыі Службы дзяржаўнай бяспекі ці СТБ. У свой час гэта арганізацыя, падобна свайму старэйшаму брату КДБ, займала ключавую ролю ў падтрымцы таталітарнага рэжыму, праводзячы рэпрэсіўныя меры супраць іншадумцаў ад арганізацыі працэсаў над дысідэнтамі да вярбоўкі інфарматараў і сачэння за грамадзянамі. У 1990 годзе СТБ была ліквідаваная, але пакінула за сабою шмат пытанняў і шмат спрэчак розных. Спадар Даніэль, як вы ацэньваеце ўплыў СТБ на грамадскае жыццё і палітычную сітуацыю ў Чэхаславакіі ў перыяд свайго існавання? Якія асноўныя метады працы выкарыстоўвала СТБ для контролю и подавления диссидентства? Tak co se týče situace vlastně v době Pražského jara, tak tam ta pozice státní bezpečnosti vlastně se snižovala. Калі гаварыць пра пражскую вясну, то ў гэты перыяд роля службы дзяржбяспекі зніжалася. Узнікла ідэя прынцыповай рэформы яе дзейнасці, каб яна перастала быць палітычнай таемнай паліцыяй, каб яна пачала больш займацца тым, чым павінна займацца служба выведкі. Гэта значыць менш сачыць за грамадзянамі Чэхаславаччыны і іх поглядамі, а засяродзіцца на барацьбе супраць заходніх выведак. Západním zpravodajským službám. K této reformě vzhledem k tomu srpnu 68 nedošlo. Пасля 68-го года такой рэформы ўжо не адбылося, і пазней СТБ ў вялікай ступені вярнулася да сваіх ранейшых метадаў, якія былі часткова раскрытыя падчас пражскай вясны і вельмі крытыкаваліся грамадскасцю. Да прыкладу, я займаюся аператыўнай тэхнікай дзяржбяспекі, і ў гэтай галіне ў 69-м годзе была зацверджана дырэктыва, згодна з якой аператыўная тэхніка змагла выкарыстоўвацца толькі датычна асобаў, супраць якіх існавала нейкая справа. Але ў выпадку праверкі карэспандэнцыі, то бок ускрыцця лістоў, якая праводзілася выпадковым метадам, гэта значыць, што з пэўнай колькасці лістоў выбіралі, скажам, 100. Іх ускрывалі, чыталі і такім чынам высвятлялі, ці былі ў іх нейкія згадкі пра антыдзяржаўную дзейнасць. Гэта наўпрост супярэчыла дырэктыве. Але ж нягледзячы на гэта, супрацоўнікі дзяржбяспекі, якія праводзілі праверку карэспандэнцыі альбо службоўцы, якія ў гэтым дапамагалі, не цураліся парушэння ўласнай дырэктывы па аператыўнай тэхніцы. Такая сітуацыя панавала да 72-го года, калі выйшла новая дырэктыва па выкарыстанні аператыўнай тэхнікі, у якой такой умовы больш не было. Такім чынам, сама дзяржбяспека парушала ўласныя нормы, не гаворачы ўжо пра тое, што з 1948 да 1989 года выкарыстанне аператыўнай тэхнікі супярэчыла дзейнай на той час Конституции. 89 používání té operativní techniky bylo v rozporu s tehdy platnou ústavou. Якія выпадкі ці гісторыі найбольш яскрава ілюструюць тэхнікі шпіянажу і ўкаранення СТБ у жыццё грамадзян? Takovým docela jako dobře popsaným příkladem je odposlech Zdeňka Mlynáře. To byl vlastně reformní komunista, který potom po Pražském jaru... Адзін з добра апісаных выпадкаў – гэта гісторыя з праслухоўкай Здэнека Млынаржа. Ён быў камуністам-рэфарматарам, які пасля пражскай вясны быў выключаны з камуністычнай партыі і знаходзіўся пад сталым наглядам дзяржбяспекі. Акрамя таго, што СТБ, вядома, чытала ягоную пошту і праслухоўвала тэлефон, яна ўсталявала ў ягонай кватэры ўнутранае праслухоўванне. Яно вялося з кватэры ягонай суседкі, якую дзеля гэтага падманам выпаралі з кватэры. Зразумела, што ў кватэры Млынаржа ў той момант таксама нікога не было. Была выкарыстаная аператыўная тэхніка, у гэтым выпадку так званая цэнтралізацыя. Гэта значыць, што праслухоўванне кватэры вялося праз тэлефонную лінію суседкі, і па гэтай тэлефоннай лініі яно злучалася з цэнтральным пунктам 6-й управы аператыўнай тэхнікі, дзе апрацоўвалася
змянілася. O Vánocích v roce 73 tu sousedku začal zlobit telefon. Takže ona požádala v rámci Па збегу акалічнасцяў на каляды ў 63-м годзе у суседкі пачаў барахліць тэлефон. І яна попрасіла суседа Млынаржа зайсці паглядзець, што з ім. Аглядаючы тэлефон, ён заўважыў нейкую дзіўную штучку на кабелі ад тэлефона, які заходзіць за сцяну. Падкалупнуўшы яе адвёрткай, Млынарж убачыў там яшчэ адзін кабель, падлучаны да тэлефоннай лініі. Сам ён належаў да высокіх прадстаўнікоў Кампартыі Чэхаславаччыны, якія праходзілі падрыхтоўку на выпадак выезду на захад. Для такіх мэтаў з імі праводзіўся інструктаж наконт таго, на што на захадзе трэба звяртаць увагу, уключна з аператыўнай тэхнікай. Таму ён слушна скеміў, што яго праслухоўваюць з суседчынай кватэры. Ён вярнуўся да сябе, прыблізна прыкінуў, дзе б мог быць жучок, разабраў паркет і сапраўды знайшоў там прыстасаванні для праслухоўвання, дакладней яго частку. Пасля Новага года ён напісаў ліст міністру ўнутраных справаў Яраміру Обзіну з патрабаваннем расследаваць гэтае здарэнне. Фармальна гэта адбылося. Інспекцыя Міністэрства ўнутраных справаў правяла расследаванне, але наперад было вядома, што гэтая гісторыя застанецца без покарання. Tohle to vyšetřovala, ale pochopitelně už předem bylo domluveno, že se to zahraje takzvaně do ztracena. Bylo konstatováno, že Было канстатавана, што мікрафон, які ён знайшоў у сваёй кватэры ў 68-69 гадах, можна было набыць у нейкай краме ў Празе, што астатнія выкарыстаныя дэталі таксама можна было дзесьці купіць, што такое прыстасаванне мог змайстраваць нават аматар, што тыя ключы, якія ён знайшоў у сябе дома і якія забыліся супрацоўнікі СТБ падчас аднаго візіту, калі яны думалі, што ў кватэры нікога няма, маглі быць вырабленыя практычна дзе заўгодна, і што немагчыма выкарыстаць, напрыклад, механаскапію, бо фрэзы, на якіх вырабляюцца ключы, прыблізна кожны квартал ці паўгода замяняюцца. Гэта таксама немагчыма. Такім чынам, гэтая гісторыя была замятая. Для дзяржбяспекі было важна, што Млынарж аддаў ім дэталі, якія знайшоў у сваёй кватэры. Яны да сённяшняга дня захаваліся ў матэрыялах справы інспекцыі, і таму мы можам іх выкарыстоўваць у якасці артефактаў для музейнай экспозиции. A dneska se dochovaly vlastně v rámci toho spisu inspekce, takže my je můžeme vlastně využívat jako takzvané dotýkané předměty třeba pro nějakou muzejní expozici. А якую ролю займала СТБ у падаўленні апазіцыйных рухаў, уключаючы пражскую вясну 1968 года? No, dá se říct, že v první fázi ta úloha státní bezpečnosti vlastně nebyla taková po tom pražském jaru, protože je potřeba říct, že Можна сказаць, што першым часам пасля пражскай вясны роля дзяржбяспекі была не такой вялікай. Варта згадаць, што каля 2/3 ці больш супрацоўнікаў СТБ былі ўцягнутыя ў працэсы пражскай вясны, і многія з іх былі нязгодныя з савецкай акупацыяй ці з акупацыяй войскаў варшаўскай дамовы. Таму з восені 68 года да вясны 69 праходзіла першая фаза чыстак, бо СТБ ў першую чаргу вымушаная была вырашаць праблемы ўнутры і толькі пасля гэтага магла засяродзіцца на пераследзе астатніх грамадзянаў, якія нейкім чынам ангажаваліся падчас пражскай вясны. Тым не менш, пры падаўленні наступстваў пражскай вясны яе пазіцыя была вельмі істотнай. Яна спрабавала высветліць, у каго якія былі погляды падчас пражскай вясны. І калі гэтыя погляды супярэчылі таму, што потым прасоўвалася ў рамках так званай нармалізацыі, такія грамадзяне адчулі пэўныя наступствы. Гэта закранула як грамадзянскія асобы, так і супрацоўнікаў дзяржбяспекі, паліцыі, войска ці іншых сілавых структур. Ať už to byli, řeknu, civilisti, nebo to byli právě příslušníci státní bezpečnosti, příslušníci veřejné bezpečnosti. Чысткі ладзіліся ва ўсіх частках грамадства. Людзей звальнялі, здымалі з кіроўных пасадаў, нярэдка гэта былі дырэктары прамысловых прадпрыемстваў, або іх намеснікі, якія праявілі сваю пазіцыю ў часы пражскай вясны і за гэта пазбавіліся пасадаў. Podniků nebo jejich náměstci
se v tom pražském jaru angažovali a в rámci té normalizace Яны вымушаныя былі выконваць нейкую некваліфікаваную працу, і калі яны праз знаёмствы знаходзілі сабе лепшае месца, неўзабаве адбываўся тэлефонны званок ці візіт супрацоўніка СТБ у дадзеную арганізацыю з мэтай паўплываць на кіраўніцтва ў тым сэнсе, каб яны не прымалі гэтых людзей на лепшую працу, а пакідалі іх на зазвычай мануальнай працы. Aby jim tu lepší práci nedávali a nechali je teda, ať dělají tu zpravidla nějakou manuální dělnickou práci. Да рэчы, калі мы ўжо пачалі казаць пра 1968 год, я не магу не ўзгадаць смерць Яна Палаха, які падпаліў сабе ў знак пратэсту супраць акупацыі Чэхаславакіі. Я ведаю, што пасля такіх выпадкаў і спроб самагубства у людзей было даволі шмат. Як тады працавала таемная паліцыя? Pálení Jana Palacha, tak to vlastně politiky, ať už teda byli příznivci těch reforem Pražského jara nebo odpůrci, tak je to pochopitelně v první fázi velmi šokovalo, zaskočilo, protože řeknu v našich zeměpisných šířkách upálit se na protest proti čemukoliv vlastně nebylo zvykem. Takže to byla jako jedna věc. Druhá věc je, že samozřejmě tam vlastně šlo i o to, že Самаспаленне Яна Палаха найперш натуральна вельмі шакавала палітыкаў, незалежна ад таго, сімпатызавалі яны рэформам пражскай вясны ці акупацыі. Яны былі разгубленыя, бо ў нашых шыротах спаліць сябе на знак пратэсту супраць чаго б там не было вельмі нязвыкла. Гэта адзін бок. Другі аспект рэч была і ў тым, што пасля смерці Яна Палаха, які меўся быць паходняй нумар 1, мусілі прыйсці наступныя паходні. Запанаваў вялікі страх таго, хто будзе наступнай ахвярай. У грамадстве было непрыняцце такога спосабу абарвання маладога жыцця. Палітыкі-рэфарматары заклікалі да таго, каб працягу гэтых учынкаў не было. To byla ta legenda o tom takzvaném studeném ohni. To znamená, že Janu Palachovi mělo být sděleno, že se polije nějakou hořlavinou, která vlastně ho nebude pálet. Другі момант тое, што прапанавалі кансерватыўныя палітыкі. Гэта легенда пра так званы халодны агонь, паводле якой Яну Палаху нібыта сказалі, што ён паліе сябе нейкай гаручай вадкасцю, якая не будзе абпальваць. Нібыта яго падманулі, і таму не варта паўтараць ягоныя дзеянні. За ўсім гэтым нібыта стаяў захад, заходнія выведкі, і вось такую абсалютную хлусню улады спрабавалі распаўсюджваць, каб ачарніць гераічны ўчынак Яна Палаха і зняважыць ягоную памяць. Бо ў грамадстве ягоны ўчынак выклікаў вялікі рэзананс. Samozřejmě, že lidé byli proti tomu, aby někdo páchal sebevraždu takovýmhle veľmi bolestivým spôsobom. Натуральна, людзі былі супраць таго, каб нехта ўчыняў самагубства такім балючым спосабам, з аднаго боку. З другога боку, яны разумелі, чаму Палах гэта зрабіў, бо самі адчувалі, як насоўваецца нармалізацыя і што сітуацыя вяртаецца ў перыяд да пражскай вясны, што ўсе рэформы паступова ліквідуюцца і падаўляюцца, і людзі, звязаныя з пражскай вясной, адсоўваюцца на задні план. Spojení s tím pražským jarem jsou odsouváni do pozadí. Že byli už na podzim 68, byli vlastně odvoláni generální ředitelé těch médií. У восень 68-го года былі знятыя з пасадаў генеральныя дырэктары СМІ Чэхаславацкага радыё і тэлебачання. Была вернута цэнзура. Працэс нармалізацыі быў накіраваны на тое, каб раней ці пазней зліквідаваць праявы пражскай вясны. Людзі, звязаныя з ёй, былі адсунутыя на задні план. Былі нават спробы крыміналізаваць частку гэтых людзей, кінуць іх за краты, што ў пэўных выпадках удалося зрабіць. To byla vlastně ta situace okolo Jana Palacha. I státní bezpečnost se v tom pochopitelně angažovala, protože dostala za úkol vlastně identifikovat... Так усё выглядала пасля смерці Яна Палаха. Натуральна, што і СТБ ў гэтым удзельнічала. Яе задачай было ідэнтыфікаваць групу маладых людзей, якія меліся паступова чыніць самагубствы. Гэтага ім зрабіць
не ўдалося, бо такой групы насамрэч не існавала. Яшчэ адной задачай было выяўляць, які рэзананс гэтая сітуацыя атрымала сярод студэнтаў у грамадстве і намагацца рознымі захадамі перашкаджаць працягу. Бо вядома, што самагубства Яна Палаха натхніла яшчэ амаль 30 чалавек да таго, каб зрабіць спробу самагубства праз самаспаленне. Некаторым гэта ўдалося. Udělat, nebo se jim to i povedlo, vlastně naprosto nezávisle na tom, co teda vlastně Jan Palach... Без залежнасці ад таго, чаго Ян Палах насамрэч дамагаўся. Частка людзей рабіла гэта са сваіх асабістых прычынаў, а не для таго, каб выклікаць некую рэакцыю грамадства на паўторную нармалізацыю і навяртанне ў абдымкі старэйшага брата. Што тычыцца сітуацыі пасля пахавання Яна Палаха, якое ператварылася ў маўклівую дэманстрацыю супраць акупацыі Чэхаславаччыны і надыходзячай нармалізацыі, Дзяржбяспека усведамляла яго вялікае сімвалічнае значэнне і намагалася змусіць сям'ю да згоды на перамяшчэнне парэшткаў Яна Палаха ў яго родны горад Вшетаты. Bezpečnost zasáhla v tom smyslu, že si byla vědoma toho velkého symbolického významu a měla snahu vlastně... Урэшце, пасля моцнага ціску з боку СТБ, якая пагражала ягонай маці, што калі яна не пагодзіцца на эксгумацыю, яны выканаюць яе без згоды. І тады парэшткі яе сына апынуцца ў нейкай агульнай магіле. Ім гэта ўдалося. Маці паддалася брутальнаму псіхічнаму ціску і пагадзілася на перавозку парэшткаў. A že ostatky jejího syna skončí v nějakém neoznačeném hrobě. Takže nakonec vlastně... Натуральна, пасля 89-го года сітуацыя дыяметральна змянілася і з'явілася ініцыятыва з боку студэнтаў, каб парэшткі Яна Палаха вярнуліся назад на альшанскія могілкі. Ягоны брат даў на гэта згоду. Такім чынам яны былі вернутыя, але трэба сказаць, што за гэта парушэнне паўнамоцтваў службовай асобы ніхто з супрацоўнікаў СТБ не быў пакараны. У той час не было ні пацярпелага, ні суддзі. Ніхто з сям'і Палаха не падаваў ніякіх скаргаў, і таму, на жаль, расследаванне і пакаранне вінаватых не адбылося, хоць у матэрыялах СТБ можна даведацца імёны. Pravomocí toho veřejného činitele vlastně ty příslušníci státní bezpečnosti nebyli nějak postiženi, protože svým způsobem v té době, jak se říká, nebylo žalobce a nebylo ani soudce. Ten bratr nebo nikdo z rodiny vlastně si na to nestěžoval, takže bohužel teda jako k prošetřování a zjišťování viníků nedošlo, byť z těch materiálů státní bezpečnosti ta jména se dají zjistit. А што яшчэ рабілі чэхаславацкія спецслужбы пасля падаўлення пражскай вясны, каб трымаць людзей у страху? No, v podstatě už jsem to tady částečně řekl. Byla to vlastně ta eliminace těch lidí, kteří se do toho pražského jara nějakým významnějším způsobem zapojili tím, že byli přesunuti na ta podřadná místa. Пра гэта я ўжо крыху казаў. Адбывалася элімінацыя людзей, якія значным чынам удзельнічалі ў пражскай вясне. Яны былі адсунутыя на менш уплывовыя месцы. Гэта тычылася не толькі іх, але і іх сем'яў. Напрыклад, жонка якога-небудзь звольненага афіцэра чэхаславацкай арміі была настаўніцай. Заяўлялася, што такія таварышы не могуць вучыць нашых дзяцей, і ягоную жонку таксама звальнялі са школы ў рамках пакарання ўсёй сям'і. Pro tu rodinu další věc, vlastně neskončilo to rodiči, v řadě případů třeba děti, které byly nadané. У шэрагу выпадкаў дзецям, якія мелі талент і здольнасці да навукі, якія маглі паступіць у ВНУ, не давалі магчымасці скончыць добрую гімназію. Ім дазвалялі скончыць якую-небудзь ПТВ ці тэхнікум. Яны не маглі трапіць у ВНУ, не маглі паступіць на спецыяльнасць, якая ім была цікавая. Byli starší dostat je potom třeba na tu vysokou školu, že nemohli jít studovat obor, který by je bavil, který by je zajímal, ale Людзі шукалі розных знаёмых і розныя магчымасці. Спрошчана кажучы, шукалі нейкія ВНУ на другім канцы рэспублікі, дзе бацькоў ніхто не ведаў, каб дзіця магло вучыцца хаця б там. У шэрагу выпадкаў гэта ўдавалася, але здаралася і тое, што, напрыклад, студэнт вучыўся там год, а пасля высвятлялася, што ягоны тата ці мама маюць дрэнны кадравы профіль.
і яго пры нейкай нагодзе выключалі з ВНУ. Тады яны спрабавалі паступіць у іншую, і гэта магло паўтарацца некалькі разоў. Або часам такі чалавек ужо не мог вучыцца нідзе, і толькі пасля 89-го года з'яўлялася магчымасць скончыць адукацыю. Prostě měli smůlu, že už se potom to dítě nikdy vlastně na tu vysokou školu nedostalo, až třeba po roce 89 byla ta příležitost nějakým způsobem si to vysokoškolské vzdělání doplnit. Слухаючы вас, немагчыма не крануцца тэмы рэпрэсій у Беларусі, якія працягваюцца шмат гадоў і асабліва моцна праяўляюцца пасля 2020 года. Людзей проста выцягваюць з ложку і вязуць за крату. Існуе моцная цэнзура увогуле культуры і усе незалежныя медыа сёння знаходзяцца за мяжой. Вось скажыце, калі ласка, як вы ацэньваеце метады, якія выкарыстоўваюцца КДБ і іншымі сілавымі структурамі Беларусі сёння, ну і ў кантэксце іх гістарычнай спадчыны з часоў таталітарных рэжымаў? No, jako dá se říct, když bych to měl třeba porovnat s tím, jak fungovala státní bezpečnost, tak tyhle ty brutální metody, které jsou dnes používány, tak se v podstatě dají jedině srovnat s obdobím těch 50. let, to znamená toho nejhoršího období. Калі параўноўваць з тым, як працавала СТБ, то брутальныя метады, якія выкарыстоўваюцца сёння, можна параўнаць з 50-ми гадамі. Гэта быў самы жорсткі перыяд за часы камуністычнага рэжыму. Тады адбываліся падобныя рэчы, як тыя, пра якія вы гаворыце. Nebo i třeba příslušníky obranného zpravodajství, to má vojenské kontrarozvědky, byli právě vytahováni z těch postelí. Тады да людзей, якія падазраваліся ў нейкай антыдзяржаўнай дзейнасці, раніцай уломліваліся супрацоўнікі СТБ або ваеннай контрвыведкі. Іх выцягвалі з ложкаў, затрымлівалі, праводзілі ператрусы, арыштоўвалі, дапытвалі іх і іх блізкіх. Пасля арышту іх чакала чарада брутальных допытаў. Zatčení vlastně za sebou už měli zkušenost z druhé světové války s gestapem a vlastně Некаторыя затрыманыя ўжо мелі досвед гестапа з часоў другой сусветнай вайны. Звычайна яны канстатавалі, што калі іх затрымлівала гестапа, іх дапытвалі, білі, але намагаліся выбіць з іх праўду. А калі іх затрымлівала СТБ ці ваенная выведка, праўда іх не цікавіла. Яны спрабавалі выбіць з іх тое, што хацелі чуць. Каб затрыманыя прызналіся ў тым, чаго не рабілі, каб сведчылі пра людзей, якіх не надта і ведалі, нібыта яны былі судзельнікамі. Takhle to vlastně v těch 50. letech vypadalo. Такая сітуацыя была ў 50-х годах, і тыя, хто прайшоў праз затрыманне, катаванне, выбіванне паказанняў, потым стаялі перад судом, і некаторыя з іх думалі, што ў іх нарэшце будзе магчымасць сказаць, як усё было насамрэч, што прызнанне з мяне выбілі гвалтам, што мяне катавалі не толькі фізічна, але не дазвалялі спаць, не давалі вады, катавалі холадам. Mučili mě zimou, ale zjistili, že ten soud to vlastně nezajímá, protože ve skutečnosti jak ti prokurátoři, tak ti soudci... Але яны высветлілі, што суд гэта не цікавіць, таму што як пракуроры, так і суддзі на аснове інструкцый рэжыму ўжо ведалі, якім чынам мусіць праходзіць працэс, якія пакаранні трэба прызначыць, пажыццёвае, 25 гадоў ці смерць. У гэтым спектаклі ўдзельнічалі як пракуроры, так і суддзі. Prokurátoři, tak i ti soudci a ten dotyčný vlastně se té spravedlnosti nedovolal. Людзі не дамагаліся справядлівасці. Калі ім пашанцавала, іх прысудзілі не да смерці, а да пажыццёвага. У іх была надзея, што яны дажывуць да 1960 года, калі большасць палітычных вязняў была ў некалькіх хвалях вызваленая. Але апошнія палітычныя вязні 50-х гадоў былі вызваленыя каля 68-го года, у часе пражскай вясны. Byli propouštěni až zhruba okolo toho roku 68, až vlastně v době pražského jara. Пасля, у час пражскай вясны, гэтыя людзі заснавалі клуб К-231 па нумары закона, паводле якога іх судзілі. Гэта закон нумар 231 прыняты, здаецца, у 48-м ці 50-м годзе, каб не схлусіць. 50, abych teďka neříkal něco špatně.
Але ім пашанцавала, што іх не асудзілі на смерць. У іх быў шанец выжыць. Тыя, якіх прысудзілі да смяротнага пакарання, як правіла, звярталіся да прэзідэнта рэспублікі з просьбай аб памілаванні, але ў большасці выпадкаў іх просьбы не задавальняліся. І гэтыя людзі, хоць яны не зрабілі нічога з таго, за што іх абвінавацілі і асудзілі, скончылі жыццё на шыбеніцы. І з гэтым, на жаль, нічога немагчыма ўжо было зрабіць. Obvinění, za co dostali ten trest smrti, tak skončili na tom popravišti a s tím už se bohužel nedalo nic dělat. А як вы лічыце, якія фактары спрыялі росту рэпрэсій у Беларусі пасля 2020 года і як гэта суадносіцца з гістарычным досведам працы таемных службаў у Європі? No, takhle. Tam si myslím, že jako mezi tím rokem 1968 a 2020 v Bělorusku je řada dost podstatných rozdílů. Я думаю, што паміж 68 годам у Чэхаславаччыне і 2020 годам у Беларусі ёсць шэраг досыць істотных адрозненняў. У 68 годзе пад уражаннем ад акупацыі Чэхаславаччыны Чэхі і Славакі з'ядналіся не толькі ў межах сваіх народаў, але і ў межах прафесій. 90 až 95% občanů bylo proti okupaci. To má i Па звестках, каля 90-95% грамадзянаў былі супраць акупацыі. І абсалютная большасць супрацоўнікаў узброеных падраздзяленняў і структур выведкі была супраць акупацыі. Ситуацыя склідніла, рада з них се snažila vrátit na ty... Вядома, што праз тыдзень пасля 1 верасня 68 года сітуацыя супакоілася. Шэраг супрацоўнікаў хацелі вярнуцца на свае ранейшыя пазіцыі падтрымкі камуністычнага рэжыму, але некаторым гэтага зрабіць не ўдалося, бо іх пачалі пераследаваць за тое, што яны рабілі з 20-21 да 30 жніўня, альбо за тое, што яны рабілі падчас пражскай вясны. Але ж між імі было адзінства і шанец на нейкае ўзаемадзеянне. Супрацоўнікі паліцыі ці дзяржбяспекі, якія ў звычайных умовах дзейнічалі б супраць грамадзянаў, у жніўні 68-га далучыліся да іх, паўсталі супраць камуністычнага рэжыму. Так в том srpnu 68 by se vlastně přidali na stranu. У 2020 годзе ў Беларусі было відаць, што сітуацыя дыаметральна іншая. Узброеныя адзінкі застаюцца апірышчам рэжыму. Že ty ozbrojené složky, ať už vlastně jsou stále oporou toho režimu. Да таго ж, калі можна параўноўваць гэта з сітуацыяй лістапада 89-го года ў Чэхаславаччыне, тады на чале ЦК Кампартыі стаяў шэраг нерашучых палітыкаў, якія не хацелі даваць адпаведных загадаў на знішчэнне грамадзянскага руху. Калі яны гэта зрабілі, было ўжо позна. У Беларусі такога не здарылася, таму і атрымалася тое, што мы бачым. A když už teda, tak už vlastně bylo svým způsobem pozdě. Tohleto se v Bělorusku nestalo a proto to bohužel dopadlo tak, jak to dopadlo. Сёння ўся беларуская сістэма, у тым ліку сілавыя структуры, моцна залежаць ад загадаў, якія даюцца ў Расіі. А як СТБ ўзаемадзейнічала з іншымі установамі і службамі ў рамках сацыялістычнага блока? Takže co se týče státní bezpečnosti a její spolupráce v rámci toho východního bloku, tak samozřejmě tohleto probíhalo vlastně poměrně intenzivně. Bylo to vlastně takový, řeknu, standardní postup. Што тычыцца дзяржбяспекі і яе супрацы ў рамках усходняга блоку, яна была даволі інтэнсіўнай. Гэта быў стандартны працэс. З аднаго боку супраца і інтэрнацыяналізм дэклараваліся публічна, але на практыцы дзяржбяспека была ў кантакце з усімі ўсходнімі выведкамі. З некаторымі больш, напрыклад, з КДБ ці Штазі, з іншымі менш. Мінімальна трэба jednou do roka приїжджала делегація Але было прынята, каб не радзей, чым раз на год у Чэхаславаччыну прыязджала дэлегацыя сяброўскай выведкі,
або наадварот, дэлегацыя дзяржбяспекі ЧССР выязджала ў іншую дзяржаву ўсходняга блоку з мэтай сяброўскага візіту. Падпісваліся дамовы аб супрацы паміж асобнымі ўпраўленнямі СТБ і КДБ, у залежнасці ад таго, чым займалася тое ці іншае ўпраўленне. Která ta zpráva vlastně dělala, čím se zabývala, tak jak jsem mluvil třeba o té operativní technice, tak byly uzavřeny smlouvy. Я казаў пра аператыўную тэхніку. У гэтай галіне былі падпісаныя дамовы паміж 6-м упраўленнем па аператыўнай тэхніцы, у нас і КДБ. Што тычыцца самой тэхнікі, у некаторых выведак яна была на больш высокім узроўні, у іншых не настолькі. І таму на міжнародным узроўні ішоў гандаль аператыўнай тэхнікай. Калі казаць проста, ЧССР у гэтай галіне была перадавіком. Мы выраблялі тысячы магнітафонаў для запісу праслухоўвання памяшканняў і тэлефонаў для штазі і КДБ. Nebo telefonních odposlechů třeba pro štázy, nebo i třeba pro KGB, optika, na kterou Němci jsou tradičně nejlepší. Оптыка для таемнага фатаграфавання і відэаздымак, а яна традыцыйна найлепшая ў немцаў, закупалася ў штазі. Byly i třeba různé vývojové úkoly, na kterých ty zpravodajské služby spolupracovaly, že každá... А яшчэ былі розныя заданні па распрацоўцы, у рамках якіх выведкі супрацоўнічалі. Кожная мусіла распрацоўваць сваю частку тэхнікі. Асноўную масу абсталявання для радыёвыведкі і радыёконтрвыведкі выраблялі ў СССР, а ўсе астатнія выведкі закупалі ў яго. Яны былі аб'яднаныя ў рамках так званага апарату каардынацыі ў рамках радыёконтрвыведкі, таму што там трэба было лавіць варожыя радыёстанцыі. Але з прычыны фізічных умоваў распаўсюду радыёхвалі было складана лавіць на ўласнай тэрыторыі. Таму мы лавілі для ўсходніх немцаў, яны лавілі для нас. Мы, вядома, у гэтай галіне супрацоўнічалі і з КДБ. Pro nás a samozřejmě i jsme třeba se tímhletím způsobem samozřejmě spolupracovalo i s KGB. Слухаючы вас, хочацца паразмаўляць яшчэ і пра абарону. Мы нічога не ведалі, нас везлі незразумела куды. Казалі некаторыя вайскоўцы, якія ўдзельнічалі ў падаўленні пражскай вясны. Якую ролю ва ўсёй гэтай аперацыі, на вашу думку, так сыграла войска і рашэнне кожнага асобнага вайскоўца ўдзельнічаць у аперацыі «Дунай»? І ці магла сітуацыя павярнуцца неяк па-іншаму, калі б самі вайскоўцы павялі сабе інакш? No, takhle, na tohle se trošku složitě odpovídá. Tam jde o to, jak kteří vojáci. Protože На гэта непроста адказаць. Залежыць, пра якіх вайскоўцаў мы гаворым. Частка вайскоўцаў з траўня 68-го года была сканцэнтраваная непадалёк ад мяжы з Чэхаславаччынай. І там яны, калі не лічыць вучэнняў Шумава, на тэрыторыі ЧССР у чэрвені былі ўвесь час да жніўня 68-го. І ўвесь гэты час іх ідэалагічна рыхтавалі для ўварвання ў Чэхаславаччыну. Ім апісвалі дрэнную сітуацыю ў краіне, умяшальніцтва захаду, ім даваліся на веру недарэчныя гісторыі пра тое, што калі б яны ў ноч з 20 на 21 жніўня не прыйшлі на дапамогу, дык 21 жніўня, паводле адной версіі, нашыя памежнікі, паводле другой нашыя вайскоўцы меліся адчыніць межы і ўпусціць сюды войскі НАТО. Přišli toho 21. nebo v té noci z 20. na 21. srpna, tak 21. srpna... Другая версія палягала ў тым, што войскі НАТО нападаюць на ЧССР або рыхтуюцца да нападу, што яны ўжо на нашай тэрыторыі, а іхняя задача ў тым, каб аказаць нам братэрскую інтэрнацыянальную дапамогу і перашкодзіць акупацыі Чэхаславаччыны з боку захаду. Гэта была лухта, натуральна, але не кожны гэта бачыў, і дагэтуль шэраг вайскоўцаў абавязковай службы ці афіцэраў вераць у тое, што яны абаранілі свет ад Трэцяй сусветнай вайны. Гэта адзін момант. Samozřejmě tohleto byl nesmysl, ale ne každý to prohlédl a do dneška je řada těch vojáků základní služby nebo i těch důstojníků, kteří věří tomu, že zachránili svět před třetí světovou válkou.
Другі тычацца чэхаславацкай народнай арміі, якая не ўдзельнічала ў аперацыі «Дунай», таму што савецкае ўяўленне і ўяўленне вайскоўцаў іншых акупацыйных войскаў было такое, што чэхаславацкая народная армія небаяздольная і не зможа абараніць Чэхаславаччыну ад нападу з захаду. Гэта была няпраўда. Праблема была ў тым, што цягам пражскай вясны ў арміі склалася ситуація, у якой ідэалагічнае пытанне адыходзіла на задні план. Což ve skutečnosti nebyla pravda. Tam šlo spíš o to, že vlastně v rámci armády v průběhu toho pražského jara došlo například k situaci, kdy se upozaďovala právě ta otázka ideologická. Že řada těch velitelů třeba potom konstatovala, pro mě není důležité, jestli ten Шэраг камандзіраў пазней канстатавалі: «Для мяне не важна, ці прайшоў вайсковец ідэалагічную падрыхтоўку, ці валодае ён усімі ведамі пра камуністычную партыю, пра тое, чаму ён мусіць змагацца за радзіму, за ідэю сацыялізму і ўвесь гэты ідэалагічны баласт. Для мяне важна, каб такі вайсковец быў кваліфікаваны, каб ён быў належным чынам падрыхтаваны да ваеннага рамяства». І гэта лічылася няправільным. Řeknu válečné řemeslo. A to bylo vlastně konstatováno, že je špatně. Že je důležitější, aby ten voják byl ideologicky připraven. Важней, каб вайсковец быў ідэалагічна падкаваны, чым каб ён умеў страляць. З гэтай прычыны панавала перакананне, што нашае войска не будзе нас абараняць, калі прыйдуць войскі. На практыцы так і здарылася, але толькі таму, што яны атрымалі загад не абараняцца. Нашае камандаванне, міністр нацыянальнай абароны генерал Дзур і начальнік генеральнага штаба далі загад нашай арміі не абараняцца супраць прыйшлых войскаў. Яны атрымалі памылковую інфармацыю, што гэта адбываецца паводле пагаднення найвышэйшага палітычнага і партыйнага кіраўніцтва. Таму і далі загад аказаць усебаковую дапамогу прышлым войскам. Tak vlastně vydali i ten rozkaz v tom smyslu, že těm přicházejícím vojskům se má poskytnout maximální všestranná pomoc. Праблема ўзнікла пасля таго, як была апублікаваная заява прэзідыума ЦК Кампартыі, які асудзіў акупацыю як акт парушэння міжнароднага права. Цяпер кіраўніцтва арміі не ведала, як будзе паводзіць сябе ўрад, ці выканае ён загад, які быў выдадзены на аснове памылковай інфармацыі, ці не выканае яго і пачне абараняцца са зброяй у руках. Ten rozkaz neuposlechne a začne se nějakým způsobem bránit se zbraní v ruce. Naštěstí vlastně k tomu nedošlo, protože... Гэтага, на шчасце, не адбылося, таму што шмат хто з афіцэраў былі занятыя яшчэ да таго, як быў выдадзены гэты загад. А ён быў выдадзены апоўначы з 20 на 21 жніўня. Першыя адзінкі акупацыйных войскаў пачалі пераходзіць нашыя межы яшчэ каля 10 гадзін вечара, а галоўныя сілы пачалі ўваходзіць на тэрыторыю а 23 гадзіне. Таму яны былі занятыя яшчэ да таго, як атрымалі загад не абараняцца. Такім чынам, яны былі заспетыя знянацку прыходам войскаў, якія іх захапілі. Těch vojsk, která je vlastně obsadila, to byla jedna věc. A druhá věc, vlastně ty důstojníci na těch místech велících, vlastně všichni byli... З другога боку, усе афіцэры на камандных пунктах былі сябрамі кампартыі, бо немагчыма было, каб на важных пасадах былі беспартыйныя. Да таго ж, пасля 45-го, а пагатоў пасля 48-го года, ім прышчаплялася любоў да СССР. Таму яны нават не маглі сабе да канца ўявіць, што маглі выступіць супраць палякаў, усходніх немцаў ці вугорцаў са зброяй у руках. Východním Němcům nebo Maďarům vlastně vystoupili. Dá se to docela hezky ilustrovat na tom okřídleném... Гэта можна ілюстраваць крылатым выслоўем, якое ўзнікла акурат у жніўні 68-га. Мы 6 гадоў вас чакалі, маецца на ўвазе перыяд нацысцкай акупацыі. 20 гадоў мы вас любілі. Гэта перыяд з 1948 да 1968. А пасля акупацыі будзем вас да смерці ненавідзець. Гэта даволі дакладна апісвае дылему афіцэраў, якія не выдалі загаду абараняцца і вырашылі сітуацыю пасіўна. Яны, напрыклад, не прынялі зброю ад савецкіх салдат, якія прыйшлі ў казармы, але з іншага боку не выдалі загаду «Выдайце зброю салдатам, мы будзем абараняцца». Vydejte zbraně vojákům a budeme se bránit.
Ясна. Вось дадатковае, напэўна, пытанне да гэтага. Пасля паўнамаштабнага пачатку вайны ва ўкраіне шмат людзей пачалі баяцца, што беларускае войска таксама пойдзе ваяваць на баку Расіі, так, па нейкім дамоўленасцям, там яшчэ проста прымусіць, так? А як вы думаеце, увогуле, ці можна неяк пераманіць беларускіх вайскоўцаў і агулам там сілавікоў на бок добра? No, když bych to měl říct, a teď nevím, jak to vyzní, musel by se stát zázrak. Ale Я не ведаю, як гэта прагучыць, але гэта было б цудам. Цяжка сказаць, што павінна здарыцца, каб сітуацыя ў Беларусі радыкальна змянілася да лепшага. Але я прытрымліваюся філасофіі, што цуды здараюцца. Таму я магу спадзявацца, што цуд здарыцца і што сітуацыя павернецца да лепшага. Budeme za sebe budu doufat, že k tomu zázraku dojde a že se ta situace obrátí k lepšímu. Ясна. Ці можаце вы падзяліцца асабістым меркаваннем пра тое, як грамадства павінна памятаць і асэнсоўваць спадчыну спецслужбаў? Svým způsobem bych vlastně mohl zmínit to, co vlastně teďka vlastně před pár hodinami v Praze skončilo. Варта, можа быць, згадаць падзею, якая адбылася нядаўна ў Чэхіі. Гэта была міжнародная канферэнцыя на тэму непрымірэння з камуністычным рэжымам. Непрымірэнне было ў двухкосі. Гэта азначае як непрымірэнне, так і прымірэнне. Bylo řečeno vlastně, že k tomu vyrovnání se z největší pravděpodobností nikdy nedojde. На мой погляд, самым важным з таго, што прагучала, было, што старонка ніколі не будзе перагорнутая і што неабходна працягваць працаваць з тым, што здарылася ў мінулым. Гэта тычыцца не толькі выведкі ці сакрэтных службаў усходняга блока. Гэта тычыцца мінулага як такога. То бок трэба зноў і зноў згадваць пра гэта, аб'ектыўна апісваць гісторыю, уключаць гэта ў падручнікі, вучыць дзяцей такім чынам, каб яны гэта запомнілі. Učit děti, aby si to zapamatovali, vychovávat je k té demokracii a to, co весці іх да дэмакратыі і нагадваць сабе і астатнім пра тое, што адбывалася ў мінулым, як у форме мемарыяльных мерапрыемстваў з ускладаннем вянкоў, так і ў форме друкаваных ці электронных публікацый. Budou vycházet, nebo dneska i v podobě nějaké elektronické, сповідаць ty памятнікі. Трэба распытваць відавочцаў тых падзеяў, пакуль яны жывыя, і пакуль яны з улікам сваіх гадоў здольныя ўспомніць пра тое, што адбывалася ў мінулым, параўноўваць іхнія ўспаміны з пісьмовымі крыніцамі і рэгулярна знаёміць грамадскасць з гэтай інфармацыяй, уносіць яе ў грамадскую прастору. Тут цяжка рабіць што-кольвек іншае. Сёння дадаецца, і трэба пра гэта сказаць, няспынная барацьба з дэзінфармацыяй і дэзінтэрпрэтацыяй фактаў, якая з аднаго боку выглядае праўдападобна, але калі падумаць пра гэта глыбей, высвятляецца, што гэта хлусня. Na jednu stranu vypadají věrohodně, ale když se na to člověk zadívá a popřemýšlí nad tím, tak zjistí, že to ve skutečnosti není pravda.